Добрый день, меня зовут Юлия. Я люблю читать творы белорусских письменников. Зараз я вам прочитаю фрагмент Владимира Краткевича «Земля под белыми крылами». Над усей нашей краиной, наставивши белые ветразі крылаў, планируюць буслы, их многие и многие тысячи. Кто лічыў на вельчиках селянских хат, на дрэвах, на колоннах старых разбураных палацаў, на слупах колец, сярод маладога зялёнага жыта, гнёзды паўсюль. І таму мне здаецца, што ў гэтыя і не толькі ў гэтыя дні землю нашу, Беларусь, можна назваць зямлёю под белыми крылами. Да пэўна, ступені бусел, сімвал Беларусі. Ёсць, вядома, дацкія буслы, апетыя Андерсенам. Ёсць буслы і ў іншых заходніх краінах, ёсць яны і на поўдні, але на ўсход ад Беларусі, калі не лічыць сярэднюю Азію, яны ўжо амаль не водзяцца. Вось так і планіруюць буслы. Ветразі іхнія раскрылены, над дрэвамі пушысты хвост, як веерам, накрыў выцягнутыя ногі. А мне пад іхні палёт асабліва думаецца пра Беларусь, нашу родную.